Украине судовые расправы не спыняются, а Лукашенко анансуе спатканне ў Сочы з Путиным, дзе нібы будуць абмяркоўваць рэалізацыю буйных праектаў. 21 гадзіна. Вітаю, у студыі Кірилл Смяглікаў і ў скароце пра самыя важныя навіны дня. У закрытым рэжыме пачаўся суд у справе 0 промилле. Родственники уже не раз публично заявляли, что никаких претензий не имеют, что это было сделано в интересах общества и в интересах самого Романа. Присуды за протесты, як с конвейера. Система просто не предполагает оправдательного приговора. Новые санкции супраць чыноўнікаў. Ніхто не застанецца беспакараным. Кожная суддзя, кожны прокурор, кожны сілавік, кожны следчы, які бярэ ўдзел у гэтых злачынствах, які расследаваў справу Чульцова, Андрэева і Каці Барысевіч, Сарокіна, яны ўсе будуць пакараныя. У доме правасуддзя пачаўся суд над журналісткай Тутбай Кацярынай Барысевіч і лекарам Артёмам Сарокіным, якіх вінавацяць у разгалошванні медычнай таямніцы забітага Романа Бондарэнкі. Сёння заслухалі толькі двух сведкаў лекараў. Справай цікавіцца грамадскасць, але ўлады зрабілі ўсё магчымае, каб людзі не даведаліся пра што кажуць у судзе. Вольга Старасціна падрабязней. Роля героя, цяжкая роля. Працэс у справе 0 промилле распачаўся. А 9:45 у суд у кайданках, як асабліва небяспечных злачынцаў, прывезлі журналістку і лекара. Кацярыну Барысевіч і Артёма Сарокіна у судовай зале трымалі ў клетцы. Людзі падтрымлівалі зняволеных апладысментамі. Все слышала, то есть сложно было не слышать. Также видела, конечно, всех, кто смог попасть все-таки в судебное заседание. Тоже это ее подбодрило, скажем так, в каком-то смысле. Артём в хорошем расположении духа. Выглядит хорошо. Он слышал поддержку, что, знаешь, конечно, коллеги пришли? Конечно, слышал, конечно, знает. Ну и хорошо, это тоже относительно, понимая его ситуацию. У залу на 30 месцаў пусцілі адвакатаў, сваякоў, працаўнікоў дзяржаўных медыяў, дыпламатаў і толькі двух калегаў Кацярыны Барысевіч. Неўзабаве суддзя Святлана Бондаренко на хадайніцтва прокурора Людмилы Иваненки прыняла рашэнне, што справа будзе слухацца ў закрытым рэжыме. Зачитали обвинения, представили представителя прокуратуры, наших адвокатов. Потом ходатайство о том, чтобы закрытым быть, и все, и мы были удалены. Люди массово подписывали скаргу с потребованием зрабіць суд открытым. Такие процессы повинны быть открытыми, и суды повинны забеспечивать нормальное осветление этих процессов. Это предугледжено нашим законодательством. Лекара Артёма Сарокіна і журналістку Кацярыну Барысевіч абвінавачваюць у разгалошванні медычнай таямніцы, якое пацягнула цяжкія наступствы. Упершыню паводле такога артыкула судзяць журналістку ў якасці суудзельніцы. Статья разглашения врачебной тайны в принципе предполагает своим объектом страдания пациента либо его родственников. Родственники уже не раз публично заявляли, что никаких претензий не имеют, что это было сделано в интересах общества и в интересах самого Романа. Справу сколыхнула и громадскость. Нет тут разглашения врачебной тайны, потому что родственники не против разглашения, тогда какая тайна? Это скорее докапывание до истины. Почему не сделать открытым? Даже если вы стали судить, почему все закрыто? Народ нужно запугать как можно сильнее, несмотря ни на какие законы. Страшно, страшно. Вот вам говорю сейчас, а вот самой тоже страшно. Мало ли сейчас там где-то. Но если человек не был пьяным, как его можно назвать пьяным? Відаць, можна, і гэта не лічаць разгалошваннем медычнай таямніцы. В нетрезвом состоянии это признано. Заключение сегодня представил Следственный комитет. Он был пьяным. Конечно, его взяли и повезли в этот отдел. Анестезіёлага і журналістку затрымалі роўна 3 месяцы таму. Артём Сарокін – лекар найвышэйшай катэгорыі шпіталю хуткай медычнай дапамогі. Кацярына Барысевіч – журналістка Тутбай з 15-гадовым стажам. У сваім артыкуле пра смерць Романа Бондарэнкі са спасылкаю на медычныя дакументы, словы доктара і дазвол бацькоў забітага Романа Кацярына напісала пра тое, што маладзён меў у крыві 0 промилле алкаголю. За смеласць падаць праўдзівую інфармацыю лекару і журналістцы пагражае да 3 гадоў зняволення.
Вольга Старасціна, Белсат. Ну а следчы камітэт пасля праверкі адмовіўся распачынаць крымінальную справу па факце гібелі Александра Тарайкоўскага. Пра гэта старшыня установы Іван Наскевіч заявіў у каментары Белта. 34-гадовы Тарайкоўскі загінуў уначы 10 жніўня каля станцыі метро Пушкінская, дзе пратэстоўцы спрабавалі ставіць барыкады. На некалькіх відэароліках з места здарэння бачна, што Тарайкоўскі стаяў насупраць шэрагу сілавікоў у майцы і шортах, падняўшы рукі ўгару. Паводле версіі следчага камітэту, каля 23-й гадзіны Тарайкоўскі ў стане алкагольнага ап'янення пайшоў ад натоўпа пратэстоўцаў у бок сілавікоў. Іван Наскевіч заявіў, што сілавікі дзейнічалі ў межах сваёй кампетэнцыі ды выкарысталі супраць яго несмяротную зброю з бяспечнай адлегласці. А смерць наступіла праз збег трагічных абставінаў. Месца гібелі Александра Тарайкоўскага стала адным з народных мемарыялаў. Абаронцы Марыі Калеснікавай, адвакатцы Людміле Казак забаранілі прафесійную дзейнасць. Камісія Міністэрства юстыцыі таксама пазбавіла ліцэнзіі на права займацца адвакацкай дзейнасцю яшчэ 3 адвакатаў – Канстанціна Міхеля, Максіма Конана і Міхаіла Кірылюка. Адмыслоўцы заяўляюць пра палітычную матываванасць гэтых рашэнняў. Людмилу Казак позбавили лицензии адвоката. Официальная причина – дискредитация звания адвоката и адвокатуры. Кваліфікацыйная камісія Міністэрства юстыцыі ўзяла за падставу леташняе здарэнне. Калі адвакатку схапілі па дарозе ў суд, ноч пратрымалі за кратамі, а затым звінавацілі ў непадпарадкаванні службовым особам. Конечно, есть право на обжалование. Там в течение месяца можно подавать жалобу в суд Московского района. Ну вот Александр Владимирович стоит, Пульченко. Тоже мы все наблюдали пристально за процессом его обжалования и видим, что тоже это практически не приносит положительного результата. Поэтому и в данной части я тоже не питаю иллюзий. Александр Пыльченко, адвокат, які разам з сотняй калегаў падпісаў петыцыю дзеля падтрымання Людмілы Казак. Ён таксама быў абаронцам Марыі Калеснікавай і Віктора Бабарыкі, ды таксама быў пазбаўлены лицензии. Работаем для людей. Вы видите, чем мы занимаемся. Вы видите, мы там выступаем, с чем-то согласны, с чем-то не согласны. Ну, и видите реакцию последующую. Ну, какие тут могут быть вопросы, для кого, какие нужны объяснения еще. Падтрымаць абаронцу сваёй дачкі разам з іншымі адвакатамі да Міністэрства юстыцыі прыйшоў таксама бацька Марыі Калеснікавай. Я считаю, что это опять же нарушение прав человека, прав защиты. И недавно Маша обращение свое опубликовала, в котором вот именно она обращает внимание, что меня лишают защиты. А это значит, лишают всех нас. Десяткі выбітных беларускіх адвакатаў былі пазбаўлены ліцэнзіі ў розныя гады і асабліва масава пасля прэзідэнцкіх выбарчых кампаніяў 2006 і 2010 гадоў. І цяпер працяг тых падзеяў, кажа адвакат, якога адным з першых пазбавілі ліцэнзіяў у сучаснай Беларусі, яшчэ падчас абароны журналістаў Павла Шарамета і Змітра Завадскага. Адвокаты понимают, что происходит в наших судах, что происходит в нашем государстве. И они последняя надежда граждан, которые эту правду принесут обществу. Поэтому государство, используя все свои инструменты жесткого контроля, пытается и в этой области навести так называемый порядок железной рукой. Каб падтрымаць Людмілу Казак, зняволенага Максіма Знака, Іллю Салея ды іншых пазбаўленых ліцэнзій юрыстаў, Марыя Калеснікава з-за кратаў заклікала міжнародную адвакацкую супольнасць салідарызавацца з беларускімі калегамі ды не пакінуць без права на абарону грамадзянаў Беларусі. Працягваем аб'ектыў. 3 гады абмежавання волі за акцыю памяці Рамана Бандарэнкі, 2,5 гады калоніі за разбіты тэлефон і 3-й дзень безвыніковага працэсу над Віктарам Бабарыкам. У цяперашняй Беларусі ніводнага дня не абыходзіцца без судоў. Вынікі пятніцы падсумуе Надзея Бельская.
Год абмежавання волі альбо гэтак званай хіміі чакае наперадзе валанцёра выбарчага штабу Віктора Бабарыкі, кіраўніка Руінбар ОК-16 Лявона Халатрана. Год, паколькі дзень да судовага ўтрымання залічылі за 2. Я думаю, что эта система просто не предполагает оправдательного приговора, и это просто лишний раз доказывает, что просто назрели такие необходимость таких больших перемен, что просто отрицать это глупо. Суддя Юлія Близнюк прызнала вінаватым Лявона за тое, што ён нібыта перакрываў дарогі ў раёне вуліцаў Куйбышева-Машэрава, перашкаджаў транспарту, выкрыкваў лозунгі ды пляскал у далоні. Паводле таго ж крымінальнага артыкула вынеслі прысуд і актывістцы краіны для жыцця Вользе Паўлавай 3 гады абмежавання волі без накіравання ў папраўчую установу. Пакаралі Вольгу за акцыю памяці Романа Бондаренкі на плошчы Пераменаў. Я вообще не верю, я настолько за 3 месяца непривычно видеть столько людей, и что ярко и светло. Вот на самом деле болят глаза. Вот, слава богу, на самом деле все меня провожали, девочки говорили, ты нужна нам на свободе, иди расскажи. Таксама 3 гады хіміі, але з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу атрымаў актывіст анархісцкага руху з Заслаўя палітвязень Іван Красоўскі. Падчас першай хвалі пасля выбарчых рэпрэсіяў яго моцна збілі амапаўцы. Нейкі час ён мусіў перасоўвацца на вазку. Я хочу в первую очередь сказать спасибо огромное за поддержку в качестве писем. Их было нереально большое количество, не только мне и другим политзаключенным, с которыми удалось там встретиться. Эта поддержка, это единственное то, что у нас было. И у меня была ситуация, когда конвойный разорвал мои все письма. Ну и для меня это было как-то, мягко говоря, не очень. А ў Гомлі Дмітрыю Цімашэнку прысудзілі 2,5 гады калоніі. Паводле следства ён выбіў тэлефон да ударыў у локаць міліцыянтку Наталью Сінкевіч на акцыі пратэсту 15 листопада. Когда прокурор на суде произнес фразу «наказать окружение», то есть, вероятно, прокурор имел в виду, что надо какой-то урок преподнести. Кому? Тем, кто высказывает свое мнение. Третий дзень працягваецца суд у справе Белгазпромбанку. Адвакату Віктора Бабарыкі Дмітрыю Лаёўскаму адмовілі ў сустрэчах раз на тыдзень. Мы продолжаем наблюдать нарушение презумпции невиновности, особенно это с госсми. Мы видим и в заявлениях высших должностных лиц, которые почему-то считают для себя возможным задолго до приговора, когда все люди еще невиновны и, может, и должны остаться невиновными, да, после исследования доказательств. Тем не менее, эти высшие должностные лица считают возможным в утвердительной форме говорить об их виновности. У берасці прокурор запрасіў 10 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму для Александра Кардзюкова, які быў побач з Геннадзем Шутавым, калі таго смяротна ранілі ў галаву. Александра вінавацяць у замаху на забойства вайскоўца. Прысуд абвесцяць 25 лютага. Надзея Бельская, Белсат. Следчы камітэт завёў крымінальную справу за прымус да страйку з пагрозай гвалту на Гродна-Азоце. Цяпер следчы дапытваюць сведак у межах гэтай справы. Але хто падазраваны, пакуль невядома. А суд Кастрычніцкага раёну ў горадні прызнаў законным звальненне 13 працаўнікоў прадпрыемства. Рашэнне вынес суддзя Дмітрый Шанін. Мы гэта назіраем не толькі тут в Гародні. Такие самые решения выносятся, можно сказать, пачками и в Менску по всех звольненных на менских прадпрыемствах. То, что отбывается именно таким чином отбывается. Это нарушение працоўнага законодаўства. Звальненне закранулі некалькі дзесяткаў працаўнікоў гарадзенскага азоту. Асноўную частку звольнілі пасля 26 кастрычніка дня, калі закончыўся тэрмін народнага ультыматуму. На прахадной прадпрыемства горадня Азот сабраліся каля 150 чалавек. Прычынамі звальнення ў загадах пазначаныя прагулы, парушэнне ўнутранага распарадку, працоўнага кодексу і нават нанясення матэрыяльнай шкоды. Некаторыя на момант звальнення былі на бальнічных ці мелі выходныя. Пра аднаўленне на працы ад імя 13 чалавек у суд звярнуліся беларускія незалежныя прафсаюзы.
Санкцыі за празмерную жорсткасць у дачыненні да журналістаў. ЗША і Вялікая Брытанія абвесцілі пра чарговыя абвяжаванні для беларускіх дзяржслужбоўцаў. У спісы дадаліся 70 прозвішчаў суддзяў, чыноўнікаў і сілавікоў. Хто трапіў у пералік і ці здольная хуткая рэакцыя краінаў з захаду паўплываць на сітуацыю ў Беларусі, распавядзе Юлія Лабанова. Дайте попрощаться родственникам. 2 гады калоніі агульнага рэжыму для журналістак Белсату, затрыманых пры выкананні прафесійных абавязкаў. Жорсткі вырак падштурхнуў Злучаныя Штаты Амерыкі ды Вялікую Брытанію паскорыць увядзенне новых нацыянальных санкцыяў. Ніхто не застанецца беспакараным. Кожная суддзя, кожны пракурор, кожны сілавік, кожны следчы, які бярэ ўдзел у гэтых злачынствах, які расследаваў справу Чульцова, Андрэева і Каці Барысевіч, Сарокіна, яны ўсе будуць пакараныя. Гэтак пад візавыя абмежаванні ЗША трапілі яшчэ 43 асобы. Вялікая Брытанія залучыла ў свой чорны спіс 27 чалавек. Гэта ўжо другі для Амерыкі ды трэці для Брытаніі раунд візавых санкцыяў. Агулам абедзве дзяржавы пазбавілі права на ўезд амаль 200 асобаў. Вялікая Брытанія да таго ж паабяцала замарозіць актывы залучаных у спіс, калі выявіць іх у краіне. Дзярждэпартамент імёнаў не называе, а ў санкцыях Лондону сярод праваахоўнікаў, суддзяў, чыноўнікаў ды працаўнікаў дзяржаўных медыяў старшыня белтэлерадыёкампаніі і муж прэс-сакратаркі Лукашэнкі Іван Эйсмонт, міністр інфармацыі Ігор Луцкі, былы міністр аховы здароўя Уладзімір Каранік, дзяржпракурор Іван Швед, старшыня Савету Рэспублікі Наталя Качанова, віцэ-прэм'ер Анатоль Сівак. Ці слушна? Яны слугоўваюць, трэба значна болей жорстка з імі. Я не ведаю як, але ж хай гэтыя умы розум и сами себе придумывать, як. Конечно, заслуживает, но только, по-моему, ни горячо, ни холодно от этого. Это меньшее, что они заслуживают, так что это наша маленькая народная радость, что они туда попали. Почему? У нас же все еще не доказано, да, но мы же все прекрасно знаем, что эти люди делали. Свежие у памяти брутальны разгон дэманстрацыяў і катаванне зняволеных. Толькі за мінулы аўторак па ўсёй Беларусі Губазік зладзіў амаль 90 ператрусаў у журналістаў і праваабаронцаў. Такое часто бывае перад пачаткам перамоваў, калі кожны з бакоў спрабуюць набіць сабе цану. Так вось Лукашенко зараз перад тым, як перамовы пачнуцца, ён спрабуе падняць стаўкі. І таму ён саджае больш людзей, дае ім больш жорсткія тэрміны, каб потым даражэй іх прадаць. Мы ж павінны не дапусціць таго, каб гандаль палітвязнямі адбыўся. А ці больш шансаў пры ўвядзенні эканамічных абмежаванняў? У ідэале павінна падштурхнуць улады задумацца над тым, што яны робяць. Але праблема ў тым, што сёння Лукашэнку эканоміка ўвогуле не хвалюе. Дзеля утрымання ўлады ён гатовы на любыя разбуральныя наступствы для эканамічнага развіцця. Пры канцы 2020 года Еўразвяз увёў трэці санкцыйны пакет. ЗША прыняў акт аб дэмакратыі для Беларусі, што дасць падмурак для ўвядзення эканамічных абмежаванняў. Аднак ужо цяпер афіцыйны Менск застаўся без заходніх крэдытаў. Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця, Еўрапейскі інвестыцыйны банк ды Міжнародны валютны фонд спынілі праграмы падтрымання ўраду. Юлія Лабанова, Белсат. Пасля 6,5 гадоў зняволення з горацкай папраўчай калоніі нумар 9 на волю выйшаў Міхаіл Жамчужны. Навуковец і праваабаронца прызнаны палітвязням, адзначыў, што адбываць пакаранне яму дапамагалі салідарнасць і падтрымка з волі, а перашкаджалі правакацыі з боку кіраўніцтва калоніі і аператыўнага аддзелу. И, естественно, ко мне предъявляли такие претензии, пытаясь прекратить мою деятельность правозащитную и отстаивать интересы заключенных. Ну так, я очень спокойно, свободно себя чувствую, никаких претензий психологически меня не поломали. Я готов к бою и буду в этом направлении дальше работать довольно интенсивно. С большими планами приехал сюда.
Гэта другое пакаранне Михайла Жамчужнага. Першы 5гадовы тэрмін зняволення яму прысудзілі ў 2006, абвінаваціўшы ў крадзяжы шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі. Другі раз яго арыштавалі ў 2015. Віцебскі абласны суд прызнаў Жамчужнага вінаватым у падбухторванні да наўмыснага выдавання звестак, якія складаюць службовую таямніцу, а таксама ў даванні хабару. Праваабаронцы лічаць абодва пакаранні Жамчужнага палітычна матываванымі. Акцыі падтрымання несправядліва пакараных журналістак Белсату Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай, а таксама несправядліва зняволеных ладзяцца штодня. Вашай увазе, як беларусы падтрымліваюць нашых журналістак і, канешне, усіх палітвязняў. Вочы акутаў дым, спіны не бачым сны. Мы прачнемся іншымі на глыбіні, дзе мой апошні дом стане такім чужым. Маці наша, гордасць наша, жыве Беларусь! Свободу журналистам! Свободу политзаключенным! Жыве Беларусь! Характер Даша, мужество теперь имеет женский поле. Мы вас освободим! Журналистки, которые проводили честный репортаж с места событий. Врач, который не побоялся сказать правду. Журналистка, которая обнародовала эту правду. Они сидят за то, что честно выполняли свою работу. Да, вы получите срок за то, как выполняли свою. Свободу всем политвязням! Больш інфармацыі чытайце ў нашым тэлеграм-канале. У час блакавання сеціва гэта пакуль надзейны спосаб атрымліваць інфармацыю. А пятнічны эфір працягне праграма «Антыфейк. Лукавыя навіны». У студыі працаваў Кірыл Смеглікаў. Добрага вам вечару і заставайцеся з Белсатам.